Уладзімір Караткевіч. Урывак з апавядання «Калядная рапсодыя». Ой, красная каліна над рэчкай, а красней таго Надзейка ў мамкі, а ў сені ўвайшла, сені заззялі, а ў хатку ўвайшла, паны ўставалі, шапкі здымалі. Ой, цару нябесны, гэтыя песні так і гучаць у вушах настырна, як у ціхай хаце пасля вяселля, калі на падпітку не можаш заснуць. Жанчыны ля кроснаў спяваюць. Апошняя кросенная песня гэтага года, бо потым аж тыдзень ткаць будзе нельга. Ах, як добра ляжаць, выцягнуўшы ногі, і ведаць, што цяпер з месяц зусім мала працы, што наперадзе аж цэлыя тры куцці, і 7 студзеня, і 13 пад стары Новы год, і ў ноч на 19. 23 стравы, а то і болей. Адной рыбы 11 гатункаў. Тут табе і ліны, і ўюны, і смажаны ў смятане карась. А квас, які так смачна паруе грыбамі, як успамінак аб леце, аж да кашы з мёдам. Язык каўтнеш, сена на стале пад абрусам. Паказаць бы гэта ў натуры на экране. Стол ломіцца, ядуць так, што ўсе гледачы сарваліся б з месцаў і пабеглі б з кіназалы ў буфет. Снягі занеслі ўсё. Няярка свеціць чырвонае марознае сонца, валіць сярэдзінай вуліцы гурма, ды не, цэлая працэсія. Наперадзе каза ў вывернутым кажусе. Драўляная морда ляпае ніжняй сківіцай, рогі з саломы, барада з мачалы, хвост страпанага льну. Го-го, каза, го-го, шэрая! Воўк у вывернутым кажусе кідаецца на казу, і яго б'юць снежкамі. Усе даўно забылі, што каза — дух нівы і плоднасці, як і ў старажытных грэкаў. Дзе каза ходзіць, там жыта родзіць, дзе каза хвастом, там жыта кустом, дзе каза рогам, там жыта стогам. Але вось усё ж бароняць яе, качаюць ваўка, і хмараю ўзлятае ў паветра сыпкі іскрысты снег.